Усім прывітанне яшчэ раз з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашукі. Мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. Ну і працягнем мы абмеркаванне з магістаркай эканомікі, прадстаўніцай па эканоміцы і фінансах аб'яднанага пераходнага кабінета Алісай Рыжыченко. Добрый дзень, спадарыня Аліса. Добрый день, Зміцер, добрый день, гледачы. Спадарыня Аліса, давайте пачнем сённяшнюю нашу размову, можа быть, з такой надзённай падзеі, то што адбывалася, ну і як бы это там не успрымалася, але ўсё ж таки шмат таких інфармацыйных нагодаў дае Лукашенко і яго візіты ў рэгіёны. І вось сёння ён быў у Брэсце, дзе і лямпавы там завод наведаў, і там пра сельскую гаспадарку шмат гаварыў. Ці паспелі вы прагледзець навіны з гэтага яго турнэ, ваяжу, і чым ён вам падаўся адметным, ці не падаўся адметным? На жаль, не, я не бачыла гэтай навіны, але ўсё роўна магу пракаментаваць тое, што датычыцца дзяржаўных прадпрыемстваў, таму што зараз я распрацавала з камандай платформу, якая аналізуе фінансавы стан дзяржаўных прадпрыемстваў, і збольшага маю досвед, як гэта ўсё адбываецца на дзяржаўных прадпрыемствах. Вось. Тое, што датычыцца візіту Лукашэнкі, ну гэта не такая ўж і падзея незвычайная, таму што ён заўсёды гэта рабіў, ён заўсёды ездзіў па прадпрыемстваў, пагражаў менеджерам гэтых прадпрыемстваў, што ён іх пасадзіць. Зараз ён збіраецца менеджераў адпраўляць на вайну, у армію ці куды яшчэ, калі яны будуць вельмі дрэнна працаваць. Але праблема ў іншым, праблема ў тым, якраз у тым, што вось гэтыя паказчыкі, якія спускаюцца зверху, яны ніяк не стымулююць рабіць прамысловасць і прадпрыемства, ці калі гэта сельская гаспадарка таксама, нейкай эфектыўнай часткай эканомікі Беларусі. Таму што гэтыя паказчыкі спускаюцца зверху, яны наўпрост датычацца аб'ёму выпуску, але не таго, наколькі эфектыўны гэты аб'ём выпуска. То бок можна выпусціць сколькі заўгодна трактароў, калі вы не маеце магчымасць прадаваць гэтыя трактары па тым коштам, якія задавальняюць вас і пакрываюць вашы себекошт, усе вашы издержкі, тады які сэнс вырабляць гэтыя трактары? Ну, гэта так умоўна, простымі словамі. Тое ж датычыцца і лямпавага завода, і сельскай гаспадаркі. І, канешне, калі мы гаворым, напрыклад, пра сельскую гаспадарку, таксама там Галоўченка начал гаварыць пра тое, што зараз сельская гаспадарка добра распрацавалась, за первую паўгады дала плюс, і ўсё так добра. Але насамрэч, калі мы паглядзім статыстыку за больш доўгі тэрмін, напрыклад, за апошні год, то мы пабачым, што сельская гаспадарка, яна была фактычна ў мінусе доўгі час, і зараз гэта такі таўчок з дна, то бок гэта не рост, гэта трошкі восстанавленне з таго мінусу, які быў раней. Таму вось тое, што зараз гавораць нашы чыноўнікі, тое, што Лукашенко ездзі па розным прадпрыемствам, пагражае там разным менеджерам, гэта, канешне, незвычайна, ён гэта заўсёды робіць, але проста змяняецца яго рыторыка, чым ён пагражае і як ён скажем так, наказвае гэтых кіраўнікоў гэтых прадпрыемстваў. Змяняецца толькі наказанне, але метады застаюцца тымі ж. Ну, але ж усё ж таки ёсць пэўныя і дасягнення, можа быть, нават прарывы на пэўных таких накірунках. Ну вот ён наведаў выставу прадукцыі холдинга «Горизонт». Ну і там вот пул першага хваліцца про тое, што
от тэлевізараў до планшетаў там выставлена, і я цитую: есть даже новинка году белорусской женщины, новый ноутбук в трендовом цвете. Ну і вось ноутбук такі оранжевенькі, помаранчевенькі, вось такого вот жаночы кой. Вы у які колер ноутбука перавагу аддаеце? Темно-синий. Что-то вы не прониклись атмосферой года жанчыны, ну? Ну, не говорите. Слухайте, ну, наконт прадукцыі «Гарызонта» гэта ўжо таксама доўгі час працягваецца гісторыя, таму што насамрэч з'яўляецца вытворчасцю «Гарызонта» і прадукцыі «Гарызонта». Гэта фактычна тое, што яны вырабляюць з кітайскіх нейкіх запчастак, камплектуючых. То бок гэта наўпрост кітайскія ноутбукі, кітайскія тэлевізары з брэндам «Гарызонт». Але каштуюць яны зашмат даражэй, чым кітайскія, напрыклад, Huawei нейкія ці іншыя брэнды. Таму тут нечым здзіўляцца, на выставе яны ёсць, ёсць нейкія там прыклады гэтай прадукцыі, але опять вяртаемся да галоўных паказчыкаў. Наколькі эфектыўна гэта вытворчасць гэтых ноутбукаў і тэлевізараў, колькі яны прадаюць і сколькі яны зарабляюць на гэтым. Вось, і калі мы паглядзім на гэту статыстыку, на жаль, зараз няма статыстыкі па «Гарызонту», але калі яна была апошняя, там былі вельмі дрэнныя паказчыкі, вельмі, так сказаць, плакаць хацелось, калі бачыла гэта ўсё. Вось, таму можна вырабляць што заўгодна, пытанне, наколькі гэта эфектыўна. Яшчэ один момант, не ведаю тут про эфектыўнасць ці про тое, як это ў народзе кажуць, у кожнай дырцы затычка, але цитую таксама: заслушав доклад губернатора о социально-экономическом развитии региона, первый акцентировал, я тут пропускаю и потом там, а в строительстве социальных объектов принцип простой: дворцы не нужны, все должно быть функционально и удобно для людей. Слушайте, ну, здаецца, вот калі про социальные объекты кажем, то на месцы с мясцовага бюджета, со сваіх там нейкіх бачанняў, магчымасцяў, все астатняга вырашаюць на месцы і кіраўніцтва рэгіёна, і людзі, і ўсё, якім павінен быць гэты сацыяльны объект. Палац. Ну, кому-то можно строить мармуровый палац незалежности, да, и не один, а кому-то там, может быть, есть магчымасці и хочется, так не, потому что там кто-то вот как-то видит по-іншаму это ўсё. Слухайте, пытанне тут у іншым. Перш за ўсё пытанне тое, што так, ён пытаецца вырашаць усё, што адбываецца ў краіне. Па-другое, тое, што ён гаворыць пра нейкія там палацы, гэта ён, ведаеце, ён хоча знайсці прычыну таго, чаму няма грошай, каб будаваць тое, што не з'яўляецца палацам, а наўпрост нейкім сацыяльным аб'ектам. Але ён шукае нейкую прычыну, чаму не могуць гэтае пабудаваць. А наўпрост у рэгіёна няма грошай, таму што ў нас праблема не ў тым, колькі рэгіён зарабляе, але тут таксама ёсць шмат пытанняў і шмат перашкод, але у тым, як размяркоўваюцца грошы бюджэтныя, таму што тое, што складаецца ў бюджэт, гэта ідзе знізу ўверх у цэнтр, то бок усе вобласці, усе рэгіёны, тое, што яны збіраюць у якасці падаткаў у свой бюджэт, яны перадаюць у цэнтр у Мінск, і потым Мінск размяркоўвае па рэгіёнах гэтыя грошы. І так адбывалася, і гэта заўсёды адбываецца не, ведаеце, несправядліва, таму што, напрыклад, калі вось я з Полацка, радам Новополацк, калі яшчэ у дасанкцыйны перыяд Новополацк вельмі шмат грошай зарабляў і даваў прыбытак усёй вобласці, пры гэтым не было ніякіх грошай, каб строіць тыя ж самыя сацыяльныя аб'екты, дзецкія садкі, дзіцячыя садкі, рамантаваць дарогі там і гэтак далей. Таму што ўсе грошы заставаліся ў Мінску, нягледзячы на тое, што рэгіён зарабляў гэтыя грошы.
І зараз тое ж самае адбываецца. Яны накіроўваюць грошы на падтрымку стратных дзяржаўных прадпрыемстваў, а гэта ж насамрэч наўпрост падаткі, якія плоцяць беларусы ў бюджэт. Гэтыя грошы ідуць на тыя стратныя прадпрыемствы, якія наогул не патрэбна падтрымліваць, і невыгадна яны неэфектыўна працуюць, але пры гэтым няма грошай на будаўніцтва нейкіх сацыяльных аб'ектаў. І тут ён кажа, не будуйце нейкія палацы, а будуйце просты сацыяльны аб'ект. Але пытанне, а дзе ўзяць грошы на простыя сацыяльныя аб'екты? Тут больш пытанне на таго, што гэтых грошаў наўпрост няма. І калі яму адчытваюцца, што вось сацыяльных аб'ектаў было пабудавана столькі, і гэта менш, чым у апошнім годзе, чым летась, гэта, канешне, дрэнная статыстыка, але ён лічыць, што гэта не пытанне таго, што грошы забірае Мінск, а гэта пытанне таго, што нехта там у Віцебску ці недзе яшчэ прыдумаў пабудаваць нейкі палац. Ну і завяршаючы гэты цытатнік пэўных выказванняў, таксама цытата датычная сельскай гаспадаркі, ну дакладней вось менавіта гэтага рэгіёна. І значыцца, задачу паставіў ён кіраўніку Брэсцкай вобласці: если 12 миллионов тонн дадите, это будет великое достижение. Ну, маецца на увазе зерневый сбор урожаю. Так що ж таки, вы звяртаеце увагу на тое, што сельская гаспадарка нечакана фіксуе рост ва ўсіх рэгіёнаў. Што, можа быць, нарэшце ўсё ж таки дало некае там некія вынікі, і сельская гаспадарка сапраўды стала рухавіком нашай эканомікі беларускай? Не, насамрэч не так, на жаль. Таму што, як я ўжо казала, вось тая маленькая база, якая была ў першым паўгодзе летась, у 25-м годзе, гэта была вельмі маленькая база, таму што там было падзенне амаль па ўсім рэгіёнам. І зараз тое, што мы назіраем, гэта такое восстанаўленне да паказчыкаў 2024 года. Гэта не рост, гэта восстанаўленне. І тое, што датычыцца сельскай гаспадаркі, тут неабходна зразумець, што якраз падзенне яе вельмі такое моцнае адбываецца, калі яно адбываецца ў ліпені і ў жніўні, таму што адбываецца збор уражая. Зараз мы бачым тое, што вырабляецца за кошт малако, скаціна, птушка, ну, то бок жывёла і малако, яйкі. І вось гэтыя паказчыкі складаюцца з гэтых накірункаў. Тое, што будзе адбывацца далей, вот там ужо можна будзе рабіць нейкія высновы, як працуе сельская гаспадарка. Таму што калі зберуць урожая менш, чым было апошнім годам, да, летась, тады мы побачым зноў нейкае падзенне. Гэта будзе зусім дрэнна, таму што калі мы параўноўваем, напрыклад, з 2025 годам, гэта будзе там падзенне ў некалькі працоўных пунктаў ці там 1 ці 2%. А калі мы будзем гэта параўноўваць з 2024 годам, гэта будзе падзенне яшчэ горшае. Ну вось так вот. Давайте, можа быть, трошачку яшчэ пра інвестыцыі. Чаму такая розная сітуацыя ў рэгіёнах з гэтымі інвестыцыямі, і ўвогуле пра якія мы інвестыцыі кажам? Заходнія, ну замежныя, скажем так, і ёсць яшчэ тыя замежнікі, якія рызыкуюць інвеставаць у беларускую эканоміку? Слухайте, не, насамрэч там вельмі дрэнныя паказчыкі па інвестыцыі, па іностранных інвестыцыях, там амаль трошки менш за 6%. Насамрэч вось тое, што неабходна пазначыць у інвестыцыях, гэта якраз тое, што доля собственных сродкаў прадпрыемстваў у інвестыцыях, яна зніжаецца кожны год. І гэта вельмі такі добры паказчык, які паказвае, колькі
грошы і які стан у прадпрыемстваў насамрэч у Беларусі. Таму што тыя паказчыкі па інвестыцыях гэта у першую чаргу паказчыкі па крэдытных інвестыцыях. То бок прадпрыемствы атрымліваюць крэдыты, якія не ўпрост выдаюцца, а яны фактычна адмініструюцца сверху. Ёсць сверху указання, каб давалі такія танныя крэдыты беларускім прадпрыемствам, таксама сельскай гаспадаркі, прамысловасці і гэтак далей. І гэта ідзе ў якасці інвестыцый. Але пры гэтым інвестыцыі гэтыя бяруцца, доля собственных інвестыцый за кошт собственных сродкаў, яна зніжаецца, прадпрыемства не зарабляе грошай, рэнтабельнасць зніжаецца таксама, пры гэтым кошты на само прадпрыемства расце, таму што, напрыклад, калі прадпрыемства бярэ крэдыт пад, зараз стаўка рэфінансавання з чэрвеня трошкі зніжаная, 9,25%, калі я не памыляюсь. Пры гэтым у прадпрыемства рэнтабельнасць трошкі больш за 4%. Гэта тады, ведаеце, не бізнес-мадэль, гэта прост праеданне крэдытных грошай. І таксама мы бачым гэта па іншым паказчыкам па прадпрыемствам, таму што калі мы паглядзім, то пратэрміновая запазычанасць крэдытная, яна ўзрасла амаль што на 40% за першых паўгады у Беларусі. І пры гэтым растуць рэальныя заробкі, а эфектыўнасць прадпрыемства, прадукцыйнасць, яна фактычна вырасла менш за 1%, 0,6%. То бок вось гэты разрыў, ён прыводзіць да таго, што прадпрыемства не зарабляе грошы, пры гэтым издержкі растуць, неабходна браць крэдыт, каб пакрываць гэтыя издержкі, але гэтыя крэдыты немагчыма пагашаць, таму што вельмі высокія працэнты, даже нягледзячы на тое, што зараз яны зніжаюцца, стаўка рэфінансавання. Акрамя таго, калі мы гаворым пра інвестыцыі, гэта наўпрост інвестыцыі, такія адміністратыўныя інвестыцыі, якія накіроўваюцца ў першую чаргу у будаўніцтва. Таму што калі мы паглядзім на паказчыкі рэгіёнаў, дзе гэтыя інвестыцыі аселі і дзе дае большы плюс, гэта якраз Гродненская і Магілёўская обласць, якія ў прошлым годзе давалі мінус па інвестыцыям. То бок у прошлым годзе туды не накіроўвалі дзяржаўныя інвестыцыі у выглядзе там дзяржпатрымкі і крэдытаў, каб нешта там будаваць, а накіроўвалі іх там у Мінскую обласць, у іншыя рэгіёны. У гэтым годзе ўсё змянілось, у Гродненскую, Магілёўскую область накіроўваюць гэтыя грошы, і мы таксама бачым там узрост на 125% увода жытла. Якраз у Магілёўскай і ў Гродненскай вобласці. У параўнанні з Мінскам, напрыклад, там зніжэнне 60%, зніжэнне на 40% фактычна у параўнанні з летась. Вось. І то бок гэта проста, ведаеце, переціканне капіталу крэдытнага і інвестыцыйнага з дзяржаўнага бюджэту у розныя рэгіёны. Але якасна нічога не змяняецца ў эканомікі ад гэтых інвестыцый. Эканоміка не стала больш эфектыўнай, яна не стала больш тэхналагічнай, гэтыя грошы не ідуць на мадэрнізацыю, яны наўпрост ідуць на тое, каб прадпрыемства праедалі гэтыя грошы. Не магу, ўсё ж таки выскочыла яшчэ одна цытата і хочу яе ўсё ж таки таксама з вами абмеркаваць. Гэта тычыцца гэтай ідэі Лукашэнкі, тых, хто, як это кажа, правініўшыхся аграрыяў, там за п'янства, за прагулы, там ці хто не хоча, ці як ён кажуць, не хоча працаваць, адпраўляць у армію на украінскую мяжу чамусьці, вот не на літоўскую ці польскую, ці на расійскую, а вот менавіта на украінскую. І ён кажа, што гэта не нейкі здзек над людзьмі, вот гэтая яго прапанова, і не для того, каб папугаць кагосьці ці папоўніць армейскія рады. Цитата: «Если ты не хочешь работать на этой работе,
мы тебя проверим на другой нормальной мужской и женской работе в армии. Там комары, мошки и прочее, пусть там послужат. Это не какое-то издевательство. Мы просто даем возможность проявить себя на другой работе, мужской сложной работе. Ну, я не ведаю, вот калі забирать гэтых людей с того места, дзе яны ёсць, і накіроўваць там где-то у лясы, балоты, палескія, гэта нейкім чынам, ну, адаб'ецца на сітуацыі у гэтым калгасе, з якога яны бяруць, ці не? І так гульта, і так п'яніца, дзе ты будзеш там адлёжваць бакі у сябе на вёсцы ці у балотах сярод камароў, мошак і бойцоў з ССО, то неважно. Слухайте, тут іншая сітуацыя. Калгасы Беларусі гэта у першую чаргу гэта стратныя прадпрыемствы. Яны зарабляюць і працуюць толькі у вось гэты сезон збору урожая збожжа, там у вясной яны садзяць гэты урожай. І вось гэты перыяд яны працуюць. Астатні перыяд там нечага рабіць. Скаціна дохне, падзеж ската у нас там заўсёды нейкія жудасныя лічбы. Пры гэтым яны непрафесійна кіруюць гэтымі калгасамі, ну, і гэта зразумела, таму што гэта не іх калгасы. Таму што калгасы павінны працаваць у фармаце прыватных фермерскіх хазяйстваў. І толькі тады яны прыносяць грошы і працуюць як бізнес, а не у фармаце, як гэта працуе ў Беларусі. З іншага боку, неабходныя людзі, якіх Лукашенко не можа правесці мабілізацыю ўнутры краіны. Гэта будзе азначаць тое, што гарант стабільнасці і безопасности і неуцягвання ў вайну, акажется, што гэта ўсё хлусня, і ён такім чалавекам не з'яўляецца для Беларусі. А гэта адразу падзенне яго рэйтынгу даже сярод тых, хто падтрымліваў яго. Пры гэтым, калі іх накіруюць на гэтую мяжу, тут пытанне, іх накіруюць, чаму іх накіроўваюць менавіта на гэту мяжу? Таму што там ёсць вайсковыя часткі расійскія. І вось калі іх будуць накіроўваць у расійскую армію, у якасці там салдат, кагосьці яшчэ у расійскую армію, яны будуць атрымліваць заробкі у гэтай расійскай арміі. А зараз там заробкі у кантрактнікаў дастаткова высокі ў параўнанні з дырэктарам калгаса беларускага. І тут Лукашенко вырашае два пытанні. Першае пытанне – гэта плаціць заробкі у калгасе, калі няма грошай, калі гэты калгас не прыносіць ніякіх грошай. І вось навошта яму плаціць заробкі тым, хто працуе там, калі яны нічога не прыносяць. Лепей паслаць іх працаваць на кантракт, у военную, у расійскую армію. Яны будуць там зарабляць добрыя грошы, траціць гэтыя грошы на тэрыторыі Беларусі, таму што гэтыя грошы пойдуць іх сем'ям, яны будуць хадзіць у крамы, пакупаць харчовыя там тавары і так далей, карыстацца паслугамі, плаціць падаткі, наўпрост. Пры гэтым яму не патрэбна будзе праводзіць нейкую мабілізацыю. Ён будзе ствараць нейкую бачнасць таго, што ён пасылае ўсё ж з Беларусі нейкіх людзей у гэту армію. Таму, мабыць, канешне, гэта ўсё здзекванне над чыноўнікамі, над дырэктарамі калгазу, ён пагражае ім, каб яны спужались. Але, мабыць, і нет, мабыць, ён такі механізм прыдумаў, каб вось вырашыць гэтае пытанне. Таму што зразумела, што зараз прыйдзе зіма, і калі вайна працягнецца, то Расія будзе выкарыстоўваць гэтую магчымасць, таму што зімой вельмі складана весці вайну і для Украіны у тым ліку, і таму магчымасці Украіны хутчэй за ўсё будуць менш у параўнанні з тым, як яны зараз могуць гэта рабіць, супраціўляцца Расіі. І таму вельмі верагодна, што Расія можа пачаць яшчэ адзін наступ з тэрыторыі Беларусі.
Усё ж таки, наколькі вось я разумею, вялікі недахоп працоўнай сілы менавіта ў рэгіёнах, менавіта у таких прадпрыемствах сельскагаспадарчых. Ну про гэта ж менавіта сведчыць тое, што вось тыя узбекі, якія прыехалі, іх скіроўваюць у Віцебскую вобласць менавіта на сельскую гаспадарку. І калі потым Лукашенко сустракаўся з кіраўніком Віцебскай вобласці, ішлі размовы про то, што ну ты там ужо уладзіў все гэтыя адносіны з непаразуменні з гэтымі узбекамі, яны там патрэбны, яны будуць працаваць, малако, мяса, усё трэба і Узбекістану і нам. І гэтыя ж пытанні, гэтыя ж патрэбы, ёсць недахоп людзей, працаўнікоў і ў іншых абласцях, і фактычна пералічыў усе вобласці, ну здаецца, апроч мінскай. То бок недахоп вялікі. Ці ёсць прыкметы, што неяк яно ўсё ж таки будзе вырашацца? Ну вот ужо узбекі гэтыя задаволены, атрымліваюць колькі там $700-800 плюс кармёжку, плюс жыллё. Ну можна жыць, зараз як ламануцца. Слухайте, не, насамрэч не так. Так, недахоп кадраў ёсць у кожным рэгіёне, але ў Мінску ён асабіста адчувальны. І таксама тут неабходна звяртаць увагу на тое, які рэгіён дае максімальны прыбытак да ВУП. Таму што калі мы паглядзім на рэгіёны, то непасрэдна Мінск дае каля 30, трошкі больш за 30% к ВУПу. І гэта наўпрост дае тыя накірункі, такія накірункі, як IT-сфера, гандаль і таксама энергетыка. Калі мы гаворым пра прамысловасць, сельскую гаспадарку, прамысловасць вообще наўпрост дае мінус да ВУПу. І пры гэтым яе толькі маленькая частка ёсць у Мінску, а па астатнім рэгіёнам яна большая частка у эканоміцы рэгіёнаў. І калі мы гаворым пра дэфіцыт кадраў, ён найбольш сустракаецца якраз у Мінску, а не ў рэгіёнах. У рэгіёнах часта на некаторых прадпрыемствах людзі працуюць па 4 працоўных дня. Ці ідуць у адпачынак за свой кошт. Таму што няма працы наўпрост на прадпрыемствах. Прадпрыемствы, якія не задзейнічаныя у ВПК расійскіх ці ў нейкім там ланцужку прамысловасці нейкіх тавараў, якія патрэбныя на міравых рынках і ў Расіі, гэтае прадпрыемства наўпрост не працуе і няма грошай плаціць заробкі. Тое, што датычыцца вырашэння гэтых пытанняў, гэта не вырашыць ні пакістанцамі, ні індусамі, ні кімсьці яшчэ. Таму што праблема, яна нашмат глыбей, таму што мы страчваем не толькі працоўных у такіх накірункаў, як сельская гаспадарка, але гэта датычыцца і накірункаў, дзе неабходныя высокакваліфікаваныя кадры. Гэта і лекары, гэта IT-спецыялісты, гэта фінансісты, гэта менеджеры вышэйшага звена, гэта кіраўнікі, менеджеры, антыкрызісныя менеджеры. Гэтага ўсяго не хапае ў Беларусі. І гэта наўпрост напрямую паўплывае на тое, колькі зарабляе беларуская эканоміка. І вось гэтых людзей не хапае, таму што яны з'ехалі з Беларусі. І ні пакістанцы, ні індусы не могуць замяніць гэтых людзей. Яны могуць замяніць вось такія часовыя сезонныя працы, як у сельскай гаспадаркі, напрыклад. Ці працу, я не ведаю, там у будаўніцтве, дзе не патрэбны там нейкія дыпломы прарабаў і гэтак далей. Вось. Але гэта таксама часовая праца. І гэта не вырашыць пытанне, наўпрост катастрафічнае пытанне недахопу кадраў. Гэта выматы рынак працы, дзе няма кадраў наўпрост. Асабіста ў Мінску. У Мінску 160 чалавек зарэгістраваны як беспрацоўныя. Усяго 160 чалавек на 2 мільёна людзей, якія жывуць у Мінску. То бок з каго і шукаць людзей, якія будуць працаваць. Для бізнеса гэта заўсёды значыць, што
кошты на кожнага працоўнага яны растуць. Пры гэтым кваліфікацыя гэтых працоўных зніжаецца, і ад гэтага заўсёды страдае прамысловасць, якасць прамысловасці, кошты, себекошты тавараў і гэтак далей. Ну да, дзіўная сітуацыя, і пры гэтым я чытаю інфармацыю про тое, што было звольнена за апошні час 18 тысяч людзей, працаўнікоў за прагулы. То бок гэта што, сапраўды нейкае такое штосьці адбываецца з беларусамі, што яны то прагульваюць, то п'юць, то яшчэ што, ці гэта пошук выйсця, каб калі цябе не хочуць звальняць, то такім чынам звольніцца з гэтай працы? Гэта такая, ведаеце, скарачэнне кадраў на прадпрыемстве, якое не працуе уже і неэфектыўна, але такая таямнічая схема. Таму што звальняюць людзей, насамрэч шмат людзей, якія не ходзяць на працу. Калі, напрыклад, працуе завод і там няма чаго рабіць. Калі яшчэ і чалавек любі выпіць ці яшчэ нешта, і ён не прыходзе на працу, таму што яму нечага там рабіць, наўпрост прасіджваць свае штаны, прабачце. Ён не прыходзіць на гэту працу, яго звальняюць. Пры гэтым, калі ты звальняеш чалавека, ты не павінен за прагулы, ты не павінен плаціць гэтыя пасобі па беспрацоўю і гэтак далей. Таму, так, мабыць, гэта вырашэнне на нейкіх прадпрыемстваў, пытанне таго, што няма грошай плаціць заробкі, скарачаць людзей няма, і пры гэтым гэтыя ж людзі не пайдуць працаваць на нейкае іншае прадпрыемства, таму што ў гэтых рэгіёнах няма іншых прадпрыемстваў, дзе працаваць. І вось гэтая праблема вялікая, таму што у нас ёсць цэнтралізацыя эканомікі. Уся та эканоміка, якая дае плюс ВУПу, яна знаходзіцца ў Мінску, фактычна. А рэгіёны стратныя. Тым больш мы зараз глядзім на наўпрост статыстыку. Амаль што кожнае 4-е прадпрыемства ці кожнае 5-е прадпрыемства стратнае ў Беларусі. Кожнае 4-е. Год таму было кожнае 6-е прадпрыемства. То бок гэты паказчык, ён павялічваецца. Адбываецца вось гэтае зжацце маржынальнасці прадпрыемстваў. Пры гэтым шмат якіх прадпрыемстваў, асабіста дзяржаўных, яны прост справаздачацца, паказваюць сваю фінансавую справаздачнасць з улікам пераацэнкі актываў сваіх. То бок яны прыдаюць грошы, але потым бяруць свае будынкі, абсталяванне і пераацэньваюць іх на больш грошай, чым яны каштавалі ў апошні год. І гавораць, у нас хапаюць сваіх актываў, каб пакрыць усе абавязацельства. Но гэта так не працуе. Гэта кожны незалежны аўдытар паглядзе на гэтыя дакументы, на гэтую фінансавую справаздачнасць і скажа, ўсё, капец. Спадарыня Аліса, давайте яшчэ некалькі актуальных тэмаў закранем. Ну і найбольш актуальная, гэта, безумоўна, як прыгожа гараць склады Валберес. Прычым вось сёння ноччу 2 чарговых загарэліся. З гэтай нагоды пытанне ад гледача пад нікам Максім. Гараць склады Валберес, а ў Беларусі так і не адкрыўся пакуль буйны склад кампаніі. Што чакае беларусаў? Ім не трэба набываць Валберес тавары. Тут два моманта. Па-першае, набываць, не набываць, а па-другое, наколькі я ўсё ж таки чытаў, што-то там каля 20 тысяч беларускіх розных там прадпрымальнікаў мелі свае тавары, вялі бізнес-праз вось менавіта гэтую пляцоўку. Што чакае, як адаб'ецца на беларусах вось гэтая сітуацыя з вынішчэннем Валберес, а наколькі вось учора казаў ваенны эксперт украінскі Александр Коваленко, то як разбяруцца з Валберес, то пойдуць і далей, это Озон і ўсе астатнія такія маркетплейсы. Чаго чакаць? Слухайце, гэта заўсёды, калі ты ўкладаеш свае грошы, ты закупаеш тавар, ён знаходзіцца недзе на складзе, і потым этот склад згарае з усімі таварамі. Конечно, гэта страты, прамыя страты для цябе, для твайго прадпрыемства, для тваей фірмы. І, канешне, тады што прадпрымальнік робіць у гэты час? Першае, гэта, канешне, можна зачыніцца,
і просто наўпрост перастаць весці бізнес, але гэта зразумела адбываецца адразу адгукаецца на падатках, на тыя падаткі, якія паступаюць у дзяржаўны бюджэт. А акрамя таго, вось калі мы паглядзім на ВУП, чвэрць росту ВУПа гэта падаткі, якія плоцяць беларусы. Гэта акцызы і падаткі на харчовыя прадукты. І калі гэта такое адбываецца, канешне, гэта паўплывае на ўсю эканоміку. Гэта, па-першае, людзі, якія працуюць з гэтым бізнесам. Маркетплейсы, яны, па-першае, ствараюць шмат... Гэта такі ланцужок прадпрымальнікаў, якія працуюць самі на сябе, таму што калі ты прадаеш тавары, якія знаходзяцца на складзе, ты не прадаеш іх самастойна. Ты нанімаеш людзей, маркетолагаў, якія распрацоўваюць для цябе гэтыя карткі тавараў. У цябе ёсць працоўныя, якія размяшчаюць гэтыя тавары на гэтай платформе. І гэтак далей. То бок гэта ланцужок людзей, якія наўпрост хутчэй за ўсё і часцей за ўсё працуюць у фрылансе, і якія плацяць падаткі як прадпрымальнікі. І вось гэта будзе паўплываць на іх у першую чаргу, таму што калі скараціцца колькасць прадпрымальнікаў, якія таргуюць на Wildberries ці на Озон, гэта будзе паўплываць на падаткі. Па-другое, гэта будзе правакаваць рост коштаў. Таму што калі ты прадпрымальнік, у цябе, дапускаем, напрыклад, 30% тваіх тавараў наўпрост згарэлі на гэтых складах, але ў цябе засталіся іншыя тавары, і цябе неабходна пакрыць свае страты тых тавараў, якія згарэлі наўпрост. Ты з іх не заработаеш грошы. Ты гэта ўсё перакладзеш у себекошт тых тавараў, якія ў цябе засталіся. І ты будзеш прадаваць тады свае тавары на маркетплейсе ўжо даражэй, чым яны былі раней, таму што ты туды укладаеш тыя страты, якія вось былі патэнцыйна тваёй прыбылью ў таварах, якія згарэлі. І гэта будзе адбывацца на тым, як гэта будзе наўпрост паўплываць на сярэднія кошты для беларусаў, на кошты на тыя тавары, якія беларусы пакупаюць на гэтых маркетплейсах. То бок тут две стороны медалі, і яны две дрэнныя. Ну і тады адразу ў працяг пра тое, як паўплывае на дабрабыт і беларусаў і на стан беларускай эканомікі яшчэ адзін чыннік, 21 пакет санкцый. Так, вось, вельмі добры пакет санкцый. Добры гэта неправільна гаварыць так. Цікава, што зараз Еўрапейскі звяз накіроўвае свае санкцыі больш не на тое, каб уключыць туды ўсё больш нейкіх прадпрыемстваў, а каб пазбегнуць абыход тых санкцый, якія ўжо ёсць, па-першае, і па-другое, зачыняць магчымасць усёй бізнес-мадэлі. І ў 21 пакеце санкцый мы гэта бачым вельмі добра, таму што, напрыклад, уведзены санкцыі супраць мозырскага НПЗ, але таксама і уведзены санкцыі супраць еўрапейскай трейдингавай кампаніі, якая з'яўляецца адзіным трейдерам, які прадае нафтаперапрацоўчыя тавары з Беларусі ў розныя краіны. То бок і Нафтан, і мозырскі НПЗ прадаюць свае тавары нафтаперапрацоўку праз гэтую кампанію. І неважна, куды яны ідуць. У Саудаўскую Аравію, ці яны ідуць у Індыю, ці яны ідуць у Кітай, ці яны ідуць у Расію, неважна. То бок калі і гэта ўсё будзе, канешне, паўплываць, па-першае, на бюджэт Беларусі, на доходы бюджэта, па-другое, на кашелькі Лукашэнкі, таму што якраз вось такія кампаніі, праз якія прадаюцца гэтыя ўсе тавары нафтаперапрацоўчыя, яны з'яўляюцца якраз доходам гэтых кашелькоў і таксама часткай ланцужку, адкуда непасрэдна Лукашенко атрымлівае розныя адкаты і доходы. Таму гэта будзе паўплываць як на доходы бюджэту і на людзей, якія працуюць на гэтых прадпрыемствах, так і на магчымасці Лукашенка утрымлівацца ва ўладзе.
Таму што чым менш грошай, тым менш магчымасцей плаціць сілавому блоку, тым менш магчымасцей больш укладаць грошай у нацабарону, а гэта будзе ўсё прыводзіць да таго, што ён будзе шукаць розныя шляхі, каб выйсці з гэтай сітуацыі. І хутчэй за ўсё ён прыйдзе, але па логіке ён ужо даўно павінен быў прыйсці да гэтай высновы, што яму неабходна ісці на дыялог з еўрапейскім звязам і на дыялог з грамадствам. Ну нема з чаго плаціць. Ну застаюцца яшчэ залатавалютныя рэзервы. Ну правда яны некуды знікаюць апошнім часам, незразумела. Калі вось на 1 чэрвеня яны складалі 15 мільярдаў 376 мільёнаў, то за месяц скараціліся амаль на 882 мільёны. Ну і цяпер кажаш Нацбанк про тое, што па выніку 27 года самае галоўнае хаця б 12 мільярдаў каб засталося. То есть куды яны знікаюць, куды ўсыхаюць? Ну, па-першае, неабходна глядзець тут на кошты золата, таму што там вялікая частка золатавалютных рэзерваў гэта якраз золата. І чаму ён так вырас, золатавалютны рэзерв? Таму што выраслі кошты на золата у апошні час і за апошні год. І зараз неабходна глядзець, каб яны не здулись, гэтыя золатавалютныя рэзервы, таму што чыноўнікі не гавораць пра тое, што золатавалютныя рэзервы, і яны ў першую чаргу павінны пакрываць вонкавы доўг. Але мы не плацім яго. Мы ўжо некалькі гадоў атрымліваем ад Расіі вось гэтую адкладзеную рассрочку гэтых плацежэй па вонкаваму доўгу. І калі нам прыйдзецца плаціць, гэта амаль што 3 мільярда штогод, даже больш. І гэтыя грошы якраз з золатавалютных рэзерваў. І калі мы ў 27 годзе захаваем амаль што 12 мільярдаў, гэта будзе добра. Гэта якраз азначае, што, мабыць, Расія патрабуе гэтыя грошы аддаць назад. І тым больш там по плану, по-моему, у 27 годзе пачынаецца гэты плацёж 3 мільярда 200 мільёнаў, неабходна даць будзе ў сакавіку 27 года Расіі. А Расія мае свае праблемы фінансавыя, эканамічныя, і таму хутчэй за ўсё Расія не будзе прадастаўляць яшчэ больш адсрочкі па гэтым плацежам. Ну і на завяршэнні, на самом пачатку нашай размовы вы трошку згадалі пра сваю вось платформу, якую вы распрацавалі разам з камандай, якая аналізуе фінансавы стан дзяржаўных прадпрыемстваў. І наколькі я ведаю, вось ужо на наступным тыдні будзе канферэнцыя Новай Беларусі, дзе вы будете прэзентаваць і гэтую сваю платформу, ну і нейкія яшчэ важныя такія вашыя напрацоўкі. Некалькі словаў про тое, што чакаць, што мы там можам даведацца. Ну, перш за ўсё так. На наступным тыдні, на 8 і 9 жніўня адбудзецца канферэнцыя Новая Беларусь. І ў рамках гэтай канферэнцыі 7 жніўня я арганізую сайд-івент на тэму выкарыстоўвання штучнага інтэлекту і яго ўплыву на дзяржаўнае кіраванне. І ў рамках гэтага сайд-івента будзе прэзентацыя платформы, якую мы распрацавалі з камандай як частку канцэпцыі рэформы дзяржсектара. А таксама будзе вельмі цікавая дыскусія з рознымі спікерамі аб тым, чым насамрэч з'яўляецца штучны інтэлект у дзяржаўным кіраванні, ці можа ён быць інструментам дапамогі для дэмакратычнага руху, ці наадварот, ён нейкая пагроза з пункту гледжання выкарыстоўвання дадзеных, з пункту гледжання выкарыстоўвання яго для распаўсюду там дэзінфармацыі, прапаганды і гэтак далей, фармавання розных дэзінфармацыйных ролікаў і гэтак далей. Таму гэта будзе вельмі цікавая дыскусія, плюс прэзентацыя. Усіх запрашаю, а 13 гадзіне ў цэнтры Варшавы будзе адбывацца гэты івент.
Таму рэгіструйцесь, прыходзьце. Таксама будзе 8 жніўня будзе панель прысвечаная будучай Беларусі, у якой я буду прымаць удзел. Таксама вельмі цікавае меркаванне будзе з розных поглядаў, не толькі з эканамічнага пункту гледжання, але і таксама з пункту гледжання дзяржаўнага кіравання, змен канстытуцыі, там пенсійную рэформу будзем абмяркоўваць, таксама абмяркоўваць, колькі будзе каштаваць нам незалежнасць ад Расіі. Вельмі цікавыя і вельмі добрыя спікеры, эксперты у розных галіне. І таксама я буду прэзентаваць сістэму самафінансавання для дэмакратычных сіл. Вось, таму што вельмі шмат часу мы чуем тое, што вельмі дрэнна, што дамсілы працуюць за нейкія гранты, выконваюць нейкія загады там амерыканцаў ці кагосьці яшчэ. І вось першы крок да змены гэтай сітуацыі – гэта стварэнне інструментаў, якія будуць дазваляць атрымліваць падтрымку саміх беларусаў праз тыя інструменты, якія будуць цікавы і самім беларусам. Вось. Таму прыходзьце. Ну да, ну вот хоць нарэшце здзейсніцца тое, пра што даўно гаварыў і Пракоп'еў, і Кныровіч пра пераход на самафінансаванне. Ну, абураюцца тут тым, што мы не закранулі тэму курса валют. Ну, типа, где про бакс пишут нам? Ну, а что тут про бакс говорить? Ну, вот трошку вагаецца туды-сюды. Так, ён вагаецца, і зараз лепш глядзіце на расійскі рубль, як ён вагаецца. Будзеце разумець, што адбываецца з беларускім. Ну, і што будзе адбывацца. Паглядзелі навіны пра чарговы склад Вальберыса, а потым на курс расійскага рубля. Ну і как бы і шукайце узаемасувязі. Дзякуй вялікі. Аліса Рыжыченко была з намі. Наступны раз сустрэнемся спачатку на сайт-івенце, а потым ужо і в эфіры Еўрарады на чарговым нашым стрыме. Подписывайтеся на сацыяльныя сеткі спадарыні Алісы. Не забывайцеся пра YouTube канал Еўрарада. До сустрэчы. Жыве Беларусь. До сустрэчы, жыве вечна.